Добрый день! Я Василец Ганна, вученица 9 класса Конковицкой сярэдняй школы. Сёння я прачытаю вам урывак з апавядання Івана Навуменкі «Хлопцы самай вялікай вайны». На вайне, такой жа вострай патрэбай, як харч, з'яўляюцца лісты. Без лістоў з дому ці з якога-небудзь іншага месца салдат ваяваць не можа. На карэльскім перашыйку пад Ленінградам загінулі Сяргей Рагазуб і ўсе іншыя партызаны, якіх Віктар ведаў. Былі вельмі моцныя доты на карэльскім перашыйку. Віктар, паранены ў шыю і ў руку, ляжаў у шпіталі і чакаў лістоў ад хлопцаў, якія ўсё яшчэ праходзілі падрыхтоўку ў запасным палку. Знаёмых побач не было. Ён застаўся адзін. Васю Гайчука у першы ж дзень наступлення прадставілі да ўзнагароды медалём за адвагу. Ён трохі неабдумана вырваўся са сваім станковым кулямётам за баявыя парадкі роты, і яго параніла у галаву асколкам са снарада, пушчанага нашай жа самаходкай. Пачалі наступленне 3 беларускія франты. Хлопцы ўжо былі на вайне. Ад іх сталі прыходзіць лісты трохкутнічкі, але невясёлыя. Стрыечны брат Адам загінуў ля Дняпра, калі абыходзілі Оршу. Петя Герасімаў дайшоў аж да Гродна. Янёмана яго цяжка параніла, і некалькі дзён ён яшчэ жыў. Васіль Міхальчук прапаў без вестак. Ужо ва ўсходняй Прусіі Віктар атрымаў ліст ад свайго аднакласніка Сашы Чарняўкі. Ліст ішоў усяго толькі 3 дні. Саша быў побач. Віктар узрадаваўся, марыў аб тым, каб як-небудзь пабачыцца. Але хутка не стала вестак і ад Сашы. Вайна яшчэ не скончылася. А хлопцаў нараджэння 25-го года, з якімі разам хадзіў у школу, якія пайшлі на фронт, Віктар жывога не памятаў ужо ніводнага.